Добрый вечер, сябры. Працягваем жывы эфір Белсату. І зараз аналітычная праграма «Размова». З вами Віталь Цыганкоў. Падаецца амаль відавочным, што афіцыйны Менск не дасягнуў сваіх мэтаў у штучна створаным мігранцкім крызісе. На што разлічваў Александр Лукашенко і чаму гэты разлік праваліўся? Што яшчэ захоча прыдумаць беларускае кіраўніцтва, каб прымусіць Захад сесці за стол перамоваў? Гэта ды іншыя пытанні абмяркуем у варшаўскай студыі з сённяшнім госцем размовы. Гэта беларускі палітолог, акадэмічны дырэктар Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Пётр Руткоўскі. Пётр, добрый вечар. Добрый вечар. Дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру. Ну і, напэўна, пачнем з гэтай маёй канстатацыі, якая на самой справе, напэўна, не з'яўляецца яшчэ абсалютнай ісцінай, то, што мігранцкі крызіс падыходзіць да канца. Мне так здаецца, але ці сапраўды, на вашу думку, гэта ўжо так, ці сапраўды асноўная ідэя выдахлася? Да канца, напэўна, не падыходзіць. Хутчэй за ўсё, ён будзе праходзіць пэўныя метамарфозы, але гэта рэч, у которую рэжым ужо увайшоў і у той ці іншай форме будзе працягваць і па сваёй ініцыятыве, і таксама з такога адабрэння пэўных расійскіх сілаў. Ну вот як он будзе працягваць, калі зараз відавочна, што ні літоўцы, ні палякі мігрантаў не прапускаюць, і калі яны будуць прыбываць в Беларусь, то это ўжо становіцца галаўной праблемай для саміх беларускіх уладаў? Гэта пытанне там змены тактыкі. Канешне, будзе большы кантроль над міграцыйным потокам унутры Беларусі. Магчыма, будзе пераглядацца пастаўка мігрантаў, але тое, што яна там закончыцца сёння ці заўтра, ці там праз месяц, на жаль, я асабіста не прадбачу такога сцэнару. Рэжым не дзеля гэтага ініцыяваў гэты канфлікт, каб раптам вось так адмовіцца ад яго. А я пакуль не бачу для рэжыму нейкіх падставаў, нават пры развіцці сітуацыі, пры нейкіх новых крокаў, падставаў для стратэгічнай перамогі. Што можа здарыцца, каб у іх зноў з'явіўся шанец гэты мігранцкі крызіс разгарнуць у нейкім сваім накірунку на сваю карысць? Рэжым Лукашенка, у прыватнасці, не дзейнічае стратэгічна, дзейнічае вельмі сітуатыўна, дзейнічае як тактык. Мэтаў тут некалькі ад такой банальнай, вельмі банальнай, але важнай для аўтакратаў, для любога аўтакраты мэты, гэта паказаць сябе крутым. Добрае слова, дарэчы, хоць яно і выглядае, можа, сленгавым, але тут гэта акурат добры тэрмін. І паказаць для сваіх падначаленых унутры краіны, і таксама для іншых, і для свайго самапачування. Іншая мэта – гэта справакаваць канфлікт у сумежных дзяржавах, унутры гэтых дзяржаваў, Польшча, Літва, Латвія, але таксама на лініі вось гэтыя названыя краіны і Брусэль. На лініі там правоў чалавека і гэтак далей. Гэта рэжым, тут не трэба быць асаблівым аналітыкам, каб разумець, што гэта такі канфліктагенны момант. Там правы чалавека, пагроза для бяспекі. Гэта рэч, которая лёгка тут рэжым прачытаў гэтую такую слабінку, хоць это яшчэ не факт, што это там слабінка еўразвяза. Про это давайте падрабязней, бо сапраўды была стаўка, што тым ліку ціск больш трывалых дэмакратыяў, дзе, скажем, іншае стаўленне да міграцыі, умоўна скажем, Нямецчыны і Францыі, ціск на Польшу, Літву будзе. Але наколькі я бачыў паведамленні польскіх палітыкаў, мне няма прычынаў ім не давяраць, якія кажуць прэсе, што і нямецкая, і французскія дыпламаты, палітыкі нас падтрымалі. Можа, яны не могуць пра гэта крычаць вельмі гучна з-за грамадскай думкі ў сваіх краінах, але рэальна, навучаныя крызісам 15-го года, зараз ужо тая ж Нямецчына не так ставіцца да мігранцкіх тэмаў, як в 15-м годзе. Калі яны казалі, прыязджайце все, сказала Меркель, памятаеце, мы справімся. Не, канешне, не так адназначна. Канешне, прадстаўнікі польскага ўраду цытуюць тых, которые там сімпатызуюць з палітыкай польскага ўраду, але гэта прадмет акурат вельмі такіх сур'ёзных дэбатаў, дыскусіяў, палемікаў, там можа нават і канфлікта. Я трошки бачыў па тэлебачанню дэбат у польскім парламенце. Гэта было горача. Так, вы бачылі, таксама мы там з жонкай таксама глядзелі гэта, і
Ну і такі адчуванні ну, не найлепшыя ў сэнсе, што ну, часткова удалося справакаваць гэты канфлікт. Хоць тое, што падаецца рэжыму як пэўным дасягненнем таго, што адбываюцца гарачыя дэбаты, ім падаецца, што адбываецца можа нават крызіс, там канфлікт, ну гэта у дэмакратычных краінах ну, частка такога дэмакратычнага працэсу, частка вось палітычнай дэбаты, которая можа быць вельмі такой вострай. Бывае так, што яна вельмі вострая. Гэта яшчэ не азначае, што тут нейкі адбудзецца калапс ці нейкая вялікая праблема. Вось. Але ну, іншая справа, што ва ўсім гэтым хоры розных там галасоў у гэтай сітуацыі рознагалосяў, даволі сур'ёзных рознагалосяў, усё ж такі прысутнічае пэўны кансэнсус наконт таго, што ну, не Польшча, а менавіта беларускі рэжым з'яўляецца вінаваўцам. І ну, апошняя заява ўжо адыходзячай канцлера, але ўсё ж такі вялікага аўтарытэту Ангелы Меркель, што трэба, ну, которая прапанавала скіраваць дэбату ў накірунку кансэнсусу, паразумення паміж Польшчай і Еўразвязам. Я вот калі глядзела гэтыя ўнутрыпольскія дэбаты, я думаю, ну, можа быць і спрабуючы націскаць на гэтыя гуманітарныя матывы, ну, напрыклад, прадстаўнікі польскай апазіцыі, ну, умоўна левіца да іншыя, але як бы яны, калі былі па ўладзе, вымушаны былі паводзіць. Ці не гэта таксама, як паводзіць сябе зараз, ну, то есть любое кіраўніцтва краіны не можа адчыніць граніцу. Ну, гэта ну, так дакладна не ведаем, як паводзілі, але, канешне, для любога ўрада ну, гэта быў бы сур'ёзны выклік. І проста так з дапамогай там рыторыкі правоў чалавека ну, гэты выклік не зняўся бы, канешне, магчыма па-іншаму, магчыма, яны вынайшлі б нейкія іншыя лепшыя спосабы рэагавання на гэты выклік, але ну, ўсё роўна аберагаць свае межы. Гэта было б быць альбо не быць проста ну, прадстаўніком менавіта беларускай, польскай дзяржавы, у сэнсе, ці ты абараняеш польскую дзяржаву, ці не, ну, ўсё ж такі. Адна справа сказаць, што, скажам, у сітуацыі голаду бываюць экстрэмальныя сітуацыі, калі хтосьці прыходзіць там ну, і ўкрадзе ў краме там тую ці іншую рэч, там буханак хлеба, а іншая справа сказаць, што ну, тут усе тыя, хто вось так робяць пад прэтэкстам таго, што яны галодныя, ну, іх трэба заўсёды мілаваць і нават абняць. Ну, тады хаос, вайна, это всё развал. Нешта падобнае ў выпадку межаў, канешне. Адна справа сказаць, што ёсць крайнія выпадкі, калі трэба прыхільна, міласэрна паставіцца таго, што хто пераступае межу, ну, іншая справа казаць, што там проста гуртам трэба усіх прымаць, асабліва ў сітуацыі, калі гэта справакавана штучна, ну, вось аўтакратам, который помсціць за пэўную пазіцыю гэтых дзяржаў. Вы пачатку размовы згадалі, што калі не памыляюся, в такім рэчышчы, што з дазволу ці нават з пратэкцыі расійскіх пэўных колаў Лукашенко гэта робіць. І ну, вось тут, конечно, ёсць вялікая дыскусія на гэты конт, ці патрэбна гэта Маскве. У всякім разе, мне здаецца, калі б яна была рашуча супраць, то просто бы Лукашенко не дазваляў бы себе такое рабіць. Але відавочна, што она як мінімум альбо не супраць, альбо нават падштурхнула да гэтага. Вось як вы лічыце на гэты конт? Значыць, для мяне могуць быць пэўныя сумневы наконт таго, на якім узроўні гэта санкцыянавана альбо там пашыраецца. Можна мець сумневы, ці гэта там на ўзроўні там Пуціна, Крамля, але для мяне амаль не выклікае сумневаў, што пэўныя сілы ў Расіі гэтаму спрыяюць. Магчыма, ім дадзена пэўная такая аўтаномія. Ну так, умоўна кажучы, як група Вагнера ёсць. Гэта яна дзейнічае там з дазволу там Крамля, ну тым не менш, з другога боку, яна з'яўляецца адносна такой аўтаномнай, там ангажуецца там у тыя формы дзейнасці, там самарэалізацыі, которые там лічаць патрэбным, але, ну, канешне, з дазволу гэта адбываецца Крамля. Вось нешта падобнае можа быць і тут. В всяком разе методички явно подобные. Вот нам не в одной из передач, что политолог Аркадь Моша с Финляндии рассказывал, что в 2015 году раптом на межи российско-финской з'явились тысячи
з ніадкуль нібыта тысячы патэнцыйных мігрантаў з краінаў блізкага ўсходу, і Фінляндыя пачала, так сказать, па дыпламатычных каналах весці перамовы з Расіяй. Напэўна, па гэтых метадычках Лукашенко падумаў, што адразу так з ім будзе. Цікава, я не ведаў пра гэты казус, але гэта шмат што тлумачыць. Гэта дадае як бы тут аргументаў да таго, што гэта хутчэй за ўсё падгледжаная гэта метадычка, што пазней пайшлі там на перамовы, вырашылі там весці, дамаўляцца, пайсці на нейкі кампраміс. Ну так, тут... Так вот, што бы для Лукашэнкі, што было б стратэгічнай задачай, вяртаемся зноў да пачатку размовы, дзеля чаго ён пачынаў гэты крызіс. Што б ён хацеў? З пазіцыі сілы прымусіць да перамоваў наконт чаго? Наконт сваёй легітымізацыі, проста наконт таго, што з ім трэба весці перамовы, неважна пра што. Ну так, я тут як значит, дырэктар Інстытуту стратэгічных даследаванняў тут падкрэслю яшчэ раз, што не складана аналізаваць дзеянні Лукашэнкі, яго атачэння ў стратэгічным ключы, ў доўгатэрміновай перспектыве, што яны займелі нейкі план, што А, Б, В і у перспектыве хаця б там 2-3 гадоў маюць нейкі стратэгічны план. Дзейнічаць сітуацыйна. Лукашенко навучыўся гэта інстынктыўна адчуваць добра дадзеную сітуацыю, і спрабуе у такім стылі далей дзейнічаць. Няма асаблівага, на маю думку, я моцна гэта пераканаю, няма асаблівай нейкай стратэгіі. Ёсць такія прадчуванні, што, па-першае, сцвярджэнне, самасцвярджэнне, што я рэагую на санкцыі, на гэтыя, што мерзавцы там учынілі ў стасунку там да нашай страны, канкрэтна ў стасунку да яго рэжыму. Па-другое, правакую канфлікты ўнутры гэтых краінаў і паміж краінамі і Брусэлем. Гэта, зноў жа, я ўплываю на іх, хоць ім раблю нешта, што ім не падабаецца. І трэцяя рэч, спадзяванне на тое, што пазней можна будзе гэта учыніць прадметам гандлю. Але нават калі гэтае трэцяе не ўдасца, то з перспектывы аўтакрата гэтыя першыя два моманты яны таксама маюць сваё значэнне, яны таксама важныя. Это, як бы можна выразіцца, такая капіталізацыя праблем, калі паводле вядомага анекдота, показкі «Купі казу», чалавек купляе казу, і потым прыходзіць да таго ж равіна, які параіў ему купіць казу, і кажа, што мне рабіць, у меня столько праблем. Той кажа, прадай казу. І он прадаў казу, і все жыццё стало зноў мірным і прыгожым. То бок, купіце мігранцкі крызіс, а потым я вам яго назад прадам. Але мне здаецца все-таки, што гэта не падзейнічала, гэта не спрацавала. Спрацавала, у нейкай ступені спрацавала, но... Ніхто не ідзе з ім на перамовы, ніхто не хоча ўспрымаць як чалавека, які хоча, з якім можна нешта вырашыць. Трэці гэты названы пункт, ён не выкананы пакуль што. Лукашенко і яго атачэнне могуць спадзявацца на тое, што ён праз нейкі час пачне дзейнічаць. Аб'ектыўна рэч беручы, тут невялікія шансы, хоць я таксама гэта не выключаю. Палітыка мастацтва магчымасцяў, гэта такая паўсюдная аксіёма, і той-сёй, ці ў Польшчы, ці ў Літве, ці ў Брусэлі, гэта будзе цытаваць і магчыма пастуляваць нейкі кампрамісны варыянт. Але у найбліжэйшай перспектыве то гэта наўрад ці магчыма. Павінны быць таксама нейкія крокі, заўважныя крокі з боку рэжыму. Магчыма, пасля канстытуцыйнага рэферэндума, пасля нейкага перафарматавання палітычнага поля, можа, тады нейкія зрухі ў гэтым напрамку будуць. Адным з адказаў Еўропы на гэты мігранцкі крызіс стане ўзмацненне санкцый. Уже зараз гавораць пра 5-й пакет, які будзе прымацца і будзе жорсткі. Вы палітолог, я ведучы аналітычнай праграмы, не магу вас не спытаць, нават в размове, якая прысвечана трошкі іншай праблеме, пра ваша стаўленне да санкцыяў. Самая гарячая тэма беларускіх внутрыпалітычных дэбатаў. Санкцыі, яны не з'яўляюцца панацэяй. Гэта рэч, которую тут шмат хто са знаўцаў падкрэслівае. Рэдка санкцыі з'яўляліся асноўным фактарам дасягнення пэўных мэтаў і змены рэжыму ў прыватнасці. Тым не менш, у якасці аднаго з фактараў яны мелі сваё значэнне у прыватнасці ў плане палітычных трансфармацыяў. Увядзенне санкцыяў супраць, знаходзімся ў Варшаве, Польскай Народнай Рэспублікі ў часы польскай аўтакратыі. Яны з
сталі фактарам, который прымусіў польскі рэжым, тагачасны польскі рэжым задумацца над магчымасцю нейкага кампрамісу. Канешне, больш істотную ролю сыграла тое, што адбылася там гарбачоўская перабудова, але санкцыі таксама мелі сваё значэнне. Для рэжыму ў часы апартаіда санкцыі, увядзенне санкцыяў таксама было вельмі, у пэўны момант вельмі датклівым і стымулявала ўсё ж такі шуканне нейкага кампрамісу. Значыць, з другого боку, канешне, яны санкцыі рэдка самі па сабе ў кароткатэрміновай перспектыве вядуць да нейкіх там асаблівых зменаў. І што тычыцца такога уласна этычнага вымярэння, тут гляньма больш так глобальна. Гісторыя чалавецтва, вось там ужо больш за 2000 гадоў, там хрысціянская эра, перад гэтым яшчэ дахрысціянская эра, пазначана агромністым масівам войнаў, то бок уздзеяння на іншыя дзяржавы з дапамогай такіх брутальных метадаў. Санкцыі гэта больш мірны, больш цывілізаваны спосаб уздзейнічання на іншыя дзяржавы. Дзякуй, Пётр. Пра тое, што стаўка Александра Лукашэнкі на стварэнне гібриднага мігранцкага крызісу, прынцыпы дагэтуль не згуляла і наўрад ці ён атрымае ў гэтым крызісе перамогу, мы сёння гаварылі з палітолагам Пётрам Рудкоўскім. З вамі быў Віталій Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.